Наперадзе вялікія выхадныя, самы час наведаць кіно. Тым больш, што сёння ў кінатэатрах рэгіёна стартуюць адразу 4 прэм'еры. Кароткі агляд мастацкіх і мультыплікацыйных фільмаў падрыхтавалі нашы корэспандэнты. Самая чаканая прэм'ера – супергеройская карціна «Капітан Марвел». Дзеянне фільма адбываецца ў 90-х годах. Пасля сутыкнення з іншапланетнымі расамі пілот ваенна-паветраных сіл ЗША Кэрол Денверс здабывае суперсілу. Героіні трэба справіцца са сваімі новымі здольнасцямі, каб супрацьстаяць магутнаму ворагу. Дарэчы, гэта першы фільм у сусвеце Марвел, галоўным героем і рэжысёрам якога сталі жанчыны. Аматару меладрам чакае украінская стужка «Я, ты, ён, яна». Максім і Яна пражылі ў шлюбе 10 гадоў. Іх каханне змянілася павагай, а былая страсць перайшла ў абавязак. Калі на гарызонце з'яўляюцца новыя перспектывы, пара вырашае расстацца. Ці зменіць сітуацыю выпрабавальны месяц, прадастаўлены судом, вы даведаецеся у кінатэатры. Маленькія гледачы могуць пазнаёміцца з гісторыяй каралеўскага коргі. Ратуючыся ад палітычных інтрыг, улюбёнец брытанскай каралевы вымушаны пакінуць Букінгемскі палац. Цяпер яму трэба будзе не толькі пазнаёміцца з таямніцамі жыцця вуліц Лондана, але і даказаць, што ён сапраўды каралеўскі. Знаёмцеся, гэта Гурвінак. Разумны 10-гадовы хлопчык, жадаючы завяршыць апошні ўзровень складанай камп'ютарнай гульні. Тады школьныя задзіры нарэшце прызнаюць яго, і рассеяны бацька зможа ім ганарыцца. Перамога ў віртуальнай гульні становіцца пачаткам сапраўднага падарожжа Гурвінака, яго суседкі і сабакі ў забыты свет старога музея цацак. Ганна Каральчук, Евгенія Кухаронак, Тэлерадыё, кампанія «Гомель».